Прывітанне, мае шаноўныя сябры, я сумуваў па вас, бо давно не было нашых відэа па Construction Simulator. Калі вы таксама сумувалі, як і я, то калі ласачка упадабайце гэтае відэа, можа напішыце што-небудзь добренька ў каментарах, а мы будзем пачынаць. Калі што, мы з вами знаходзімся на дарозе, якую мы будавалі. Тут будзе ў нас даволі шмат працы, і гэтую працу мы з вами сёння будзем рабіць. Ролик, магчыма, атрымаецца не такі доўгі, як звычайна, затое будзе, мне падаецца, вельмі карысны. Карацей, ідзем сюды і бяром вось гэтую працу. Усё, як бачыце, тут даволі ўсё проста. Спачатку нам трэба прыбраць смецце, а потым нам трэба будзе ўжо і пракапаць, і пакласці, і ўтрамбаваць. Вось такі пакуль што план, так што хуценька давайте пачынаць нашу працу па прыбіранні смецця. Выканаю вось гэты добры трак, таму пад добрую музыку, як заўсёды, спадзяюся, вам усё гэтае па душы, мы зараз гэтае зробім. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Так, цудоўна. Мы са сваёй справаю зараз справіліся. Усё зрабілі, што ад нас патрабавалася. І так, нам трэба будзе зараз правесці, па-першае, і матэрыялы з крана. Усё гэта мы зробім. І таксама, я бачу, ўжо трэба пракапаць траншею. Паколькі ў нас і машына дастаўкі, то бок цягач, які ў нас маецца, ён адсутнічае тут, на гэтай тэрыторыі. А вось гэтага я ведаю на 100%, што яго не хопіць, занадта малы прычэп. Вось то, што мы зробім. Па-першае, мы наш кран пераставім, каб ім было зручна карыстацца. Вось тут, бачыце, у нас ёсць месца пад усялякія прылады, пад тавары, якія мы сюды прывезем, таму вось зараз мы яго тут развернем. На дарозе, бліжэй сюды, вось так. Супер. Ой, не то я націснуў, як заўсёды. Вось так мы паставім нашы ногі, падымем троху і будзем гатовыя ўжо разгружацца. Прыблізна сюды я прывезу зараз гэтыя абсталяванні тавары і ўсё астатняе. Вось, так што вось так. Так, шукаем адразу праз нашу меню пошуку вось гэты цягач. Так, план наступны. На ім мы едзем у краму, а крама у нас знаходзіцца, калі што, вось тут. Праўда. Вось, і адсюль ужо хуценька давязем. Паехалі.
сутнасці мы прывезлі, я пакуль што кепска памятаю. Вось гэтыя трубы, дзе нам трэба будзе пакідаць, мне падаецца, няхай яны вось тут у нас і застаюцца на гэтым прычэпе. Я, магчыма, толькі яго пасуну трохі ўперад, бо нам зараз трэба будзе вяртацца ў экскаватар, і трэба даць яму трошачкі волі, вольнага месца, ось так лепш. Што там такое? Зжапіўся. Няхай. Няхай будзе так. Калі што, праедзеш, правда? Так, мы тут праедзем. Усё. Нам патрэбны экскаватар. Хуценька берем яго са складу нашага. Вось тут ён. Пераносімся адразу на месца працы. Едзем працаваць. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Ух, як гэта было доўга. Больш за 100 кіткоў гэтым каўшом. І ўсё гэта для таго, каб выкапаць вось гэтую траншею. Так, нам трэба адсюль прыбраць сваю сраку. Па-першае, так, зараз мы неяк вось тут праедземся і звольнім гэтую пляцоўку, каб пабачыць, як жа ж яна ў нас будзе выглядаць пасля таго, як мы яе пакінем. На жаль, уже прыйшла ноч, пакуль мы тут усё працуем. І, ну, пакажыся. Усё гатовае. Так, о, бачыце, глыбокая. На жаль, пакуль ноч кепска бачна, затое бачна добра млечны шлях. Так, распакоўка. Давай сюды. Выдат. Як бачыце, у нас з'явілася даволі дужы такі вось прастора, дужая прастора, каб укласці сюды ўсе неабходныя матэрыялы. А матэрыялы гэта, па сутнасці, як бачыце, трубы. Трубы, якія нам трэба будзе зараз перанесці з нашага вось таго трака, цягача, з дапамогай цудоўнейшага крану. Усё безадкладна, без усялякіх такіх, ведаеце, разважанняў, хістанняў і ўсё такое. Пачынаем гэта рабіць пад добрую музыку.
выдатна атрымалася, на мой погляд, усё гэта ўкласці раўнютка ў гэтую траншею. Так, аднак зараз патрабуецца распакоўка. Давайте акурат гэта і зробім. Нейкія пластикавыя трубы зараз трэба пакласці. Для чаго яны, дарэчы? Бо звычайна каналізацыйныя трубы так выглядаюць, правда ж? Ага, яшчэ адна распакоўка у нас тут, я бачу, скрынкі гэтыя. Одна ёсць. А гэта электрычныя кабелі. Угу. Супер, так. Дарэчы, паглядзіце, якія тоўстыя трубы каналізацыйныя ў іх падыходзяць. У іх, я маю на ўвазе, гэта ж еўрапейскі горад у нас, типу там Аўстрыя ці нешта падобнае. А вось, і у параўнанні з беларускімі. У Беларусі, калі што, вось гэтыя трубы, якія ідуць у агульны коллектор, так бы мовіць. Ну, я спадзяюся, што я добра памятаю, як гэта называецца. Вось. Опа, уже засыпалі. Хутенька працуюць пра гэтыя працаўнікі, правда? Дык вось, гэтыя трубы ў Беларусі, яны укладаліся ці то 100 мм, ці то 110 мм. Вось штосьці падобнае я ўзгадваю. Калі хто ведае, калі ласачка, папраўляйце ў каментарах, але вось вялікая розніца, таму што мы бачылі з вами зараз трубы. Мне падалося, што там было каля 20. Правда, вось, калі так параўнаць з тым, як выглядаў чалавек, і адносны памер такі выявіць нейкі, выгадаць, так бы мовіць, вось, то атрымалася каля 20 сантиметров. Карацей, прышпільненька. Цікавыя веды. Так, ну, зараз, карацей, мы гэта хутка зробім. Я мяркую, што далей будзем распакоўваць, і далей трэба будзе будаваць на дарогу. Карацей, добрая музыка, добры настрой. Пагнали. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Вось так, супер. Ну што ж, мы пачынаем будоўлю звычайнай дарогі. Як бачыце, у нас тут гравій. Все, што ад нас патрабуецца, гэта мой цудоўны цягачик. І тут стаіць, чакае, пакуль мы не будзем працаваць, як заўсёды. З заводу сюды праз тэлепорты хутенька размяркоўваем і здабываем гэтое дасягненне, дакладней казаць грошыкі, які мы павінны атрымаць за выкананне гэтай задачы. Што баўтаць? Няма чаго балакаць. Давай, поехали вырабляць усю гэтую працу на выдатны вынік. Вось яны цудоўныя магчымасці нашага вялікага цягача. Бачыце? 3 з хвосцікам невялічкім разы прыехалі і ўсё. Такую вялікую прастору, такі абшар ужо лишь засыпалі гравіем. Зараз мы ўсё, што ў нас ёсць зараз у кузаве, скінем тут, каб нам гэтага не вазіць узад уперад гэтыя капейкі прадаваць. Усё. Цудоўна. Глядзіце, як атрымалася цудоўна, правда? Вось так. І зараз у нас задача, каб усё гэтае укампактаваць. Адзінае, што мне трэба зараз зрабіць, гэта перавесці, пераставіць, дакладней казаць. Хух-хух, якая камера цудоўная. Вось гэты цягач. Цягач доўгі, які перашкаджае зараз праехаць нашай трамбовачнай тэхніцы. Карацей, вось сюды. Мяркую, што можна зрабіць вось так.
Не. А, во, зрабілася вось так. Супер. Зараз мы адкоцімся трошку ўзад, каб наступная тэхніка, калі яна нам спрабіцца, то яна з'явілася ў месцы. Усё. І бяжым акурат сразу трамбаваць, бо наперадзе ў нас трамбоўка, укладка асфальту, а потым яшчэ трамбоўка асфальту. Усё. План кароткі, мне падаецца, і даволі хуткі. Паехалі. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ну што, нягледзячы на тое, што ноч, мне падаецца, тое, што мы зрабілі, выглядае выдатна. Лепшым чынам проста. Зараз мы гэта сюды паставім. Можна з гэтага выйсці сабе і падбегчы, каб здаць гэтую працу вось таму працаўніку невядомаму, тыпу менеджер ці хто гэта. Ну што, давай грошыкі. Выдатненько, глядзіце, якая раўнюткая. Ну всё, карацей. Тут у нас яшчэ не ўсё скончана. Як бачыце, тут у нас ідзе паварот, і апошні кавалачак дарогі, ён знаходзіцца вось тут. Праца будзе тая самая, але рабіць мы яе будзем ужо нават не ў наступным відэа. Тут таксама бачыце, даволі вялікі кавалак дарогі, тым не менш. А што з новой? Перапрацаваўся, разумею. Трэба адпачываць. Ну што, неяк так. Спадзяюся, вам усё гэта спадабалася, і падабайку і падпіску вы ўжо аформілі. Дзякуем вялікі за прагляд. А ў наступным відэа мы зробім штосьці іншае, а не дарогу, таму будзе яшчэ больш цікавей. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Хутка пабачымся ў наступных відэа і на стрымах. Усім пакуль і добрага дня.